Тамара Бороденок. Светлой памяти моей бабули, Руденок Еўфрасіні Тимофеевны, ураджэнкі вёскі Матырана Ушачскага района. І ўсіх тых жанчын, якія паклалі на алтар перамогі самае дарагое – жыцці сваіх дзяцей. Сціплая, добрая бабка прасення часта прыходзіць мне ў сны па начах, сумныя вочы з блакітным адценнем і, як заўсёды, слёзы ў вачах. Нярэдка ў дзяцінстве пытала я ў маці, чаго часта плача бабулечка ў нас. А як жа не плакаць, траіх пахаваць, сыноў двух, дачушку, гучала в адказ. І пачынаўся аповед той сумны, балючае рэха далёкай вайны, як двое сыночкаў, прыгожых, разумных, забраў час ліхі без усякай віны. Згас позірк абодвух сыноў прамяністы, лёс ім маладзенькім ляжаць у зямлі. Найпершыя ў вёсцы былі гарманісты, уцеха і радасць для маці былі. Старэйшы з метро у блакаду загінуў, фашыст у акопе яго расстраляў. Малодшы Цімошка матулю пакінуў, кароў пад прымусам на станцыю гнаў. І аніякай вестачкі болей ад сына падлетка дамоў не прыйшло. І рвалася сэрца матулі ад болю, гарэла ў ім гора, смылела, пякло. Ад хаты не сходзіла гэтая гора, прымусіла кубак свой выпіць да дна. Трохгодка Любаша хварэла адзёрам, згарэла, як свечка, за тыдзень яна. Як беднае сэрца ў знямозе стагнала, як жыць, як трываць і як не звар'яцець. З 6 траіх дзетак вайна адабрала, а жыць было трэба, астатніх глядзець. Горкія слёзы, нялёгкая праца і ўсё ліхалецце тых цяжкіх гадоў. Сэрца балела, стаў зрок пагаршацца, а слёзы па дзецях ліла зноў і зноў. І да зыходу, ні на імгненне, гора сваё не забыла яна. Помню я вочы бабулі прасенні. Хай жа не губіць больш лёсы вайна.